Так, усім здароўкі. Усіх вітаю. Сёння ў нас будзе сталкер. Як я абяцаў, я тут замацаваў спасылкі на пераклад для гульні. Тое, што мяне прасілі аўтары перакладу. І таксама на спасылачка на рэсурс, дзе можна ім аддзячыць за пераклад. Вітаначкі, Нікуля, вітаначкі. Я зразумеў, як можна захапіць гульню без захопу ўсяго экрану, што даволі добра. Выявілася, што патрэбна патрэбна запускаць OBS пад імя адміністратара чамусьці. Відаць, таму, што сам сталкер нават запускаецца ад імя адміністратара кожны раз, калі запускаеш гульню. Вось, таму, спадзяюся, гэтым разам такіх не будзе праблем. Мы зараз паспрабуем запусціць якраз гульню. І я спадзяюся, гэтым разам яна мусіць правільна захоплівацца. Мы зараз пабачым. Так, добра. Бачу, на экране з'явілася. Вяртаемся да таго ж самага месца, на якім спыніліся папярэднім разам. Адзінае, што я без стрыма крыху запусціў, я зусім трошачкі. Пабегаў па вось гэтаму сметніку, на якім мы спыніліся, каб... у меня было там пару праблем. Праблема з тым, што ў мяне не працавалі хуткія захоўванні. Я, правда, потым разабраўся, у чым насамрэч была праблема. Крыху пад сябе змяніў таксама кіраванне. Спадзяюся, будзе гэтым разам крышачку зручней, чым яно было раней. Што яшчэ? Я таксама заўважыў, што, відаць, на самым канцы папярэдняга стрыма, калі на гэты сметнік зноў уварваліся бандыты, забілі вось гэтага беса, які тут быў галоўны, які выглядае як Фрэдзі Меркуры. Вось. Таму, я думаю, проста працягваем. Нам трэба далей рушыць па сюжэце. Так. Хлопцы страляюцца з аўтобусамі. Я наколькі памятаю, тут проста бясконца ворагі будуць прыходзіць адаўсюль. І адтуль, і адсюль, карацей, на гэты сметнік яго адбіць, гэта проста немагчыма. То бок, каб гэты сметнік застаўся за сталкерамі, гэта ўвогуле нешта з разраду фантастыкі. Мы літаральна напрыканцы папярэдняга стрыма мы адбілі адну атаку, потым хлопцы зноў прыйшлі. І наколькі я разумею, прыйдуць яны... вось. Карацей, па сутнасці хлопцы тут мясцовыя бандзюкі прыходзяць сюды не спыняючыся. Прынамсі, вось гэтых заб'ем, каб яны мясцовых сталкераў не забілі. Мы і так згубілі беса. Так, дзе яшчэ адзін? Быццам бы недзе тут. Не зразумеў. Ён нават нас не заўважыў. Каго згубілі? Згубілі беса. Это той хлопец са сталкероў, які падобны на Фрэдзі Меркуры. Яго згубілі. Так. Дайце проста паглядзім, можа тут гадзюка ў лепшым стане, чым мая. На гэтай лакацыі няма гандляра, таму лутацца ўвогуле не мае сэнсу. Дайце з'ядзім кансервы.
Нарэшце тут такі цікавы баг ёсць, калі з'есці кансервы з інвентару трупа, ну то бок калі ён кансервы, ну любая ежа не ў тваім інвентары, то гульня вылетае. Я дакладна памятаю. Дайце мясовых бандитаў нагнем. Так, -2. Паспрабуем што? Так, бачу яшчэ аднаго. З'есці там нешта, каб гульня вылецела? Ну дзякуй. Дзеду, паспрабаваць, вядома, можна. Так а сэнс толькі які. Так. Ён не загінуў, ці што? Так, все, гэтым разам усё. Давайте подлутаем крышечку. В асноўным ежы, аптэчак. Вось гэта, я думаю, нам спатрэбіцца. Патроны браць не будзем, у нас усё адно лепей. Так, я бачу. Сталкера мясцовыя ходзяць. Няхай ходзяць. Так, гэта мы таксама возьмем. Так, не, гэта кал, гэта нам не патрэбна. Я бачу, што тут схованка зусім побач. На, нарвец цементарь, здароўкі. Вітаю, таксама. Бляха. Так, адзін са сталкераў трапіў у анамалію. Толькі што, наколькі я зразумеў. Рыёна, здароўкі, здароўкі. Вітаю вас усіх. Так, дзе? Выратавалі хлопцаў ад бандытаў, а яны пашлі, бляха, і трапілі ў анамалію. Так, залуталі схованку. Як бы самім зараз не трапіць у анамалію. Так. Хлопцу нешта не падабаецца. Ну я нікога не бачу. Пойдзем да гэтага ангара вялікага. Я так разумею, зараз пачнецца. Давайте хутенько добежим, бо я пам'ятаю, що тут зараз почнеться замес поміж сталкерами і бандитами. Зараз подійдемо. Да, іду. Друже, допоможи відбитися від виродків. Побалакаємо, але після бою. Так, давайте, хлопці, тримай аптечку. Я тебе зараз сраку порву. Кому яшчэ сраку порвать? Так, стоп. А, гэта добра. Сёння смайлы будуць ці... Бляха. Ці нешта іншае? Все? Слухайте, гэта было даволі хутка. На конкурс маляваць? А, цікава. Так, пачакайце. Я цяпер навучаны. Мяне навучылі, як рэстартаваць. Як сказаў асёл гіпапатаму, пора весяліцца.
Я не ведаю, карацей, што з гэтымі Что вы за фигню сранымі несете? алертамі. Ну гэта дакладна праблема ў твічы. Скажу шчыра. Кто гэта был? Овечка? Лама. Бляха. Я ж не ведаў, што Блядь, незаконна а дзе шлыхацца з ламай, а дзе вы... захоўваўся апошні раз? Твою. Блядь. Вось вам і лама. Блядь, пресс-F. Бляха, блядь. Карацей. Блядь. Всё наново. Блин, мне дакладна патрэбны смайл F5. Блядь. Так, пойдзем, давайте зноў гэтых двух бандитаў заб'ем. Так. Яны заважылі першымі. Один готовы. Слеш, Фраєр, зараз ти в мене затвориться, ти поняв? Где он? Влазь. Так. Я змогу його лутануть? Тут мне просто здається, що тут уже нібито край. Ага, а гэтага уже не змогу. Да ёптыць, ну да і хер з імі. А, дарэчы, ну я не упэўнены, што тут ёсць увогуле шмат людзей, хто прысутнічаў на папярэднім стрыме па сталкеру. У меня не працавалі хуткія захоўванні. І я, карацей, я потым на запісу стрыма я зразумеў, в чым была справа. Карацей, я падчас стрыма палез у налады, глядзець на якія клавішы хуткія захоўвання, бо я памятаў, што у сталкеры яны незвычайныя, там F5, F9, як у большасці гульняў. Там іх было по-свойму. Карацей, там было F6, F7. Ды, карацей, што я раблю? Гэта я на запісу стрыма заўважыў. Я мяняю налады, захаваць гульню ставлю на F5, заладаваць гульню ставлю на F9. І замест того, каб націснуць сержант Гізер, здароўкі. Слухай, так, я зараз пра наконт захоўвання раскажу і потым, дарэчы, пра цябе таксама, што я заўважыў на запісу стрыма. Дык вось, я, карацей, я мяняю налады, клавішы для захавацца і заладавацца. І замест того, каб націснуць прымяніць, я націскаю Escape. І яны не прымяняюцца. То бок яны ўвесь час былі па-стараму. А я проста гэтага не ведаў. І я спрабаваў, бляха, націснуць на F5, якой я нават не прымяніў. І гэта была адзіная прычына, чаму у нас не працавалі захоўванні. Вось, а наконт цябе, сержант Гізер, таксама я заўважыў на запісу, ты скарыстаў гэты рэворд, там нейкі, я ўжо не памятаю, нейкі з рэвордаў. Ён не прайграўся як след. І мне здаецца, Рігана ці хтосьці яшчэ пачаў мяукаць у чаце. Я падумаў, што гэта яна скарыстала рэворд, прытым недзе там наступным сваім паведамленнем яна напісала, што гэта ты, і я гэтае паведамленне нават не заўважыў. Таму, карацей, выбачай, дружа, я просто неуважлівы. Я вернуў, карацей, поінты, якія ты патраціў. Вось. Просто Кто гэта быў? Овечка? Бляха. Лама. Я ж не ведаў, што незаконна шлыхацца з ламай, а вы? Вось вам падабаецца гэтая лама. Новых назбіраю. Ну, Усім, хто мене чує, новых таксама назбіраеш, але і старыя я табе таксама вернуў. Ну, каб было ўсё шчыра. безпреділ коїться. Бандюки бикують. Так, пойдзем, дапаможам. Твою мать, та є хтось поруч. Нам тут зараз гаплик. Друже, допоможи відбитися від виродків. Побалакаємо, але після бою. Та почекай, давай этого хлопца выратуем. Хутенько. Так. Ему нормально?
А чому я не так близько підійшли? Так, Усе, дострибався! Прикрий мене! чекайте. Усе, ти труп, мобілка! Так, F5. Молодці, хлопці. Добряче моїх. Усі відпочивати. А ти, сталкери, підійди сюди. Побалакаємо. Так, почекайте, я ще не все, не скончили, там ще зараз хлопці прийдуть. Гэта я докладно пам'ятаю. Сержант Гізер, гэта жарт? Типу... Типу, я не зрозумів. Ну, типу, гэта ж літаральна ён. Ну, вось. Гэта ён. Гэта ж ён. Гэта постиронія. Я не зрозумів. Так, давайте заб'ем усіх, хто прийде до сталкеров. Бо тут є ще шмат бандитів. Хренач по повна! Зараз я тобі нахреначу. А що таке? Ей. А, так, на конт лами, так, яно без відео. Там тільки гук. Так, ніхто. Так. Бляха, они так болюче стріляють. А, я зрозумів. Короче, агушка, ну, короче, переклад зроблений на основі української локалізації. І тут агушка буде українська плюс в чомусь. Треба нечто з'їсти. Плюс тут чомусь військовці на російській розмовляють. Хотя это украинские войсковые, но я не ведаю. Ну, так распрацовщики зробили. Так что... Ой-ой-ой, почекайте. Я зараз загину. Так что, короче, так, это, ну, это белорусская локализация, але... Так, я бачив. Недзе тут. А може мені подалося. Так що агучка буде українська, бо, як я вже казав, зроблена на основі української локалізації. А вось тэкст, увесь, все дыялогі, все такое, гэта будзе на беларускай. І я, дарэчы, тут прымацаваў... Да бляха, дзе это тут? Вот. Яго сябар. Все? Я тут перамацаваў сваё паведамленне. Ну, дарэчы, так. І сержант Гізер, я згодны. Насамрэч, сапраўды так. Таму тут, карацей, на украінскай размаўляюць толькі, ну, сталкеры. Карацей, усе, хто тут тусіць у зоне. Потым паглядзім, ну, на якой мове будуць размаўляць, дарэчы, гэтыя навукоўцы. Ну, вайскоўцы, прынамсі, дакладна размаўляюць на расійскім, мы это яшчэ на папярэднім стриме заўважылі. Так, гарэлачку таксама возьмем. Хаця, ведаеце, што, мне здаецца, гэта ўжо лепей, чым тое, што на мне зараз. Бля, не, тут нават не заўважна. Про то, што намагалася відэа пабачыць, гэта ты пра алерт зламаю? Так? Так. Бачу газюку. Так, ну вось гэта дакладна лепей, чым тое, што на нас зараз.
Так, зламай толькі гук. І... Бляха, я памятаю, што і на яшчэ пары алертаў таксама толькі гук. Я памятаю, што тут ёсць гадзюка некая унікальная. Ці варта ісці за ёй? Чым яна унікальная, я вас не памятаю. Можа ёсць у чаце тыя, хто гуляў сталкеры, памятаюць. Бо калі там, напрыклад... Мяу. Нешта там дакладна было. Ну так, я... Дзякуй за мяу, дарэчы. Я памятаю, што там дакладна ляжыць гадзюка, і можа нават нейкі... Вангуі. Здарокі, дарэчы. Калі на іншы калібр, тады не. Тады я не пайду. Бо у нас зараз даволі шмат патронаў. Ну як шмат? Было літаральна 800 недзе хвілін 20 таму. Ужо недзе 500. Бляха, крыху болей за 500. Гэта лама мяучыла? Не, гэта мяучыла... Это... Мішель Пфайфер, ці як я там. Так. Крышечку позбираем. Пачакай, Вангуль. Я правильно ввогуле вымаўляю нік? Я уже другі раз, типу, мне здаецца, памыляюся. Так, я памятаю, што тут мусіць быць нейкая схованка. Давайте возьмем яе, пакуль мы тут. То яно? Інгул. Ага, зразумеў. Ага, дзякуй. Дзякуй. Буду ведаць. Так, з кім мне трэба пабалакаць? З табою? Давай пагаманім. Дзякуй за помач. Гэта было пекла. А скуль ты вынікнуў? Я шукаю звесткі пра стральца. У ліса я даведаўся пра цябе, вось і прыйшоў. Добра. Як ты нам памог, то слухай. Мяне чакаць адзін хлапец, былы падземнік. Ягонае імя Крот. Ён раскапаў стральцоў схоў. Не ведаю, знайшоў ён там штосьці, не? Вось табе каардынаты месца спыткання з кратом. Скажы ему, што ты ад мяне, а я схаваюся, пакуль бо мяне пільнуюць. Дарэчы, вось грошыкі. Гэта падзяка за помач. Далі крышачку грошыкаў. Сустрэцца з нейкім сівым. Дзякуй за інфармацыю. Што чуваць новага? Нешта цьмянае пачынаецца. Чуткі гуляюць, моў, Доўскі, найгалоўнейшы камандзір, не проста і справамі нейкімі паехаў з зоны, а з вольнікамі дамаўляцца. Вольнікамі гэта маецца на ўвазе вольнымі сталкерамі ці што? Ну, палагодзіліся б адкрыта, а то нейкую галабурду робяць. Падазрона гэта, а з другога боку старыя сталкеры кажуць, ваяваць яны пачалі таксама праз нейкую дурасць. Як бы там жабы кабінетныя з вялікай зямлі не зацягнулі нас у разаніну. Дзякуй, зразумеў. Энн Хэтэуэй грала жанчыну-кошку ў гэтым, у Бэтменах, які ад Крыстафера Нолана. Гэта з... Карацей, гэта таксама Бэтмен, але гэтага... Тіма Бёртона. З воляй, мабыць? Магчыма. Так, сапраўды. Знайшлі артефакт. Можа, сапраўды з волі. Слухайце, а куды нам далей? Чакайце. Бляха, ну тут і мапа. Я зразумеў.
Слухайте, давайте крышечку яшчэ тут пашвэндаемся. Лепу здароўкі. Пейзажы беларускія, ну насамрэч украінскія тут. Але так. Всё даволі знаёма. Гуляецца, ну, амаль. Гуляецца супер, сталкер же. Балдеж, кайфуем. Карацей, я адразу не пойду туды на... Ну, карацей, там, дзе гэтыя вайскоўцы. Давайте яшчэ крышачку па сметніку пройдземся. Пойдзем пазнаёмімся з... Блях, уже імёны ты пазваў, з гэтым, з доўгам. А што за блок, дарэчы? Для кампа, у сэнсе сілкавання? Сталкер, ты вошел на территорию подконтрольную долгу. Любая попытка нападения на наших людей будет караться смертью. Вось бачыце, доўг таксама на расейскай. Так, я памятаю, што недзе тут схованка. Давайте лутанём. Так, я думаю, нам гэта спатрэбіцца. Наконт гэтага мультыплеера. Тут, дарэчы, нават у наладах ёсць дакладна нейкія катэгорыі, якая я не бачу, у гульні самой не прысутнічае у сінгловай, але мусіла быць, я так разумею, у мультыплеера. Не пропускаем. Сталкер, вали отсюда. Так і паразмаўляць мы можам? Не пропускаем. Стой, сталкеру, далей табе нельга. А чаму? Далей наша тэрыторыя, база групы Гудоух. І мы надта асцярожна выбіраем тых, каго пускаем да сябе дамоў. Як не маеш пільных справаў да нашага кіраўніцтва, мы цябе не пусцім. Цямна. Што новага чуваць? Ды я вось штосьці не чуў навіну. Добра, бывай. Мы кого попало не пропускаем. Слухайте, а мне здавалася, што гэтая лакацыя, ну, некая больш вялікая. Бляха, я памятаю, што ў гэтай частцы гэтыя артефакты валяюцца просто, ну я не ведаю, як смецце. Тут няма такіх складанасцях, як... Гэта хто? Так. Хлопча, што я табе зрабіў? Тут няма такіх складанасцяў з пошукам артефактаў, як былі ў другой ці трэцяй частках. Так, там хлопцы нешта абмяркоўваюць. Я ўжо нават крыху... Стоп. Сядзіць. Пасрацца. Мяне чакаеш? Дурань. Гэта бандыт? Слухайце, бандыт, але неяк так апрануты. Нібыта сталкер. Что такое? Ці мае сэнс лутаць гэтага хлопца? Я не думаю, што у яго ёсць нешта карыснае. Так, наколькі я памятаю, вось там праход да волі, ну то бок свабоды. Чакайце, трэба глянуць мапу. У чыстым неба воля, ты маеш на увазе, так назвалі групоўку свабода, воля? Ці што? Слухайце, ведаеце, што пойдзем тады далей па квесту, бо я не бачу, што тут яшчэ можна зрабіць.
Воля свободы. Не, я разумею, что, ну, по сутности это одно и то же. Ну как, по сенсі. Так, ось гэта нам не патрэбна, дарэчы. Давайте, може, з ким-небудь погандлюємо? Раз було хлопець один пожартувати вирішив. Виліз тихо з намету, натяг шкіряну рукавичку і поліз до сусідів. Хлопче, Поліз, давай, може, виходить і просто погандлюємо, так потужається. потім анекдоти. Водички попити. А тут з намету назустріч йому висувається рука. І за горло його цоп. І такий сипний голосочок. Я кришечку ежи поскидываю, бо я не думаю, не уверен, що мені стільки потрібно вовремя. І, до речі, артефакти так само. Так, свобода... Не, я пам'ятаю, що свобода недзе там... Это армейские склады называется? Я уже не памятаю, что это за локация. Ну, у сенсі, як назва. Давайте пакуль походим з артефактами. Я спадзяюся, что у хуткім часе мы нарэшце трапім у бар, і я мяркую, там можна будзе больш выгодна гэта ўсё прадаць. Стоп. А я гэты хлопцу лутануў? Відаць, не лутануў. Добра, дарэчы, што спыніўся. Да як так там? Мне здаецца, я ўсіх тут лутануў. Я, може, пробег просто мимо. Бля, как это говно взял, почекайте. Все, пойдем. Бежим далей по квесту. Основному. Я, брат, наколькі пам'ят, тут літаральна... Гэта мне здаецца. Так, это... Ён адкуль? Ты адкуль взяўся, хлопче? Давайте возьмем батон. Не, ну гэта нават смешна. Ну... Сапраўды, наогул мне трэба нават напружвацца, каб знайсці артефакты. Ты ніяк там у другой там ці трэцяй частцы, калі ты ходзіш з машынкою, шукаеш іх. Так просто валяюцца на зямлі, як ягады нейкія. Ей, брате, допоможи мені. Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чекайте. Волчар, здоровки. Здоровки. Вітаю на стрімі. Але ж там наші! Так побегли. Чого стоїш? Пішли! Зараз! Пошла катсцена. Слухайте, мне здається, я давно не заховувався. Хотя тут, певно, мусить бути автосейв при переході на локацію. Ёптить їх тут. До речі, ви кажите, коли гульня буде шутна, гучна занадто. Так, почекайте, друже, треба ягод назбирати. Все, побегли. Так, где тут кто? Бляха, тут яшчэ трэба не паблыта, дзе... Дзе хто, блин? Хлопця вбило! Давайте хлопца подымем. Хлопці, рушаймо! Так, это докладно ворог.
Чекайте. Так, я, наскільки пам'ятаю, это мусить взриватися, правильно? Притисни його до землі! Правда, то, что бюджет пошел на катсцену, это так ладно. Так, мне здається, наших розвалюють. Ну, будем карать это до соло. Чому я не вибухаю? Давай. Так. Там нехто лежить, єншить. Та кольки вас? Так, это наш. Хлопче, тримай аптечку. Ах ти. Да куди ж ти? Бляха, я ледь не загинув. Чекайте. Гад. Так, бежим хутчэй, мы потым подлутаемся на обратным шляху. Я памятаю, что тут будут так вельмі спяшаць нас по сюжэце далей. Да каго ратаваць? Так, што ён робіць? Што гэта за клоунада была? Куды ён знік? Так, я цябе бачу. Божухна. Дзе з кім паразмаўляць-то? Спасибі, друже. Де нема за У що. мене однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи Це теж той, з незавершеними. ким нам порозмовляти Треба треба. тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу. Ось, карацей, няхай ён бяжыць. Не пхайся. Няхай ён бяжыць, я пакуль пазбіраю. Ён дакладна нас будзе там чакаць у каля спуску ў гэтую схованку. Да, бляха. У нас просто патроны уже кончаются. Квартет, я ястреб. Пока чисто. Двигаюсь вперед. Давайте, пэўна, збіраць уже АК пачынаць. І 5.56, як яны там? 5.45. Ты хто? Божухна. Можна перабіць. Дарэчы, можна. Окей, а дзе яны? Я як быццам бы не супраць. Можна перабіць. Сапраўды. Ёптаць. А можна загінуць. Як я своечасова захаваўся. Так, сустракаем. Зараз прыйдуць. Ну, ведаеце, у іх даволі моцная броня. Дзе там яшчэ адзін? Блин, іх там 50 тысяч. Так, нехта з іх трапіў у анамалію, гледзячы па гуку. Чекайце. Страляліся са шрубалёта. У меня зараз кончится патрон для гадюки. Да ёптать. Блять.
Слухайте, може вже починати переходити на ніяку іншу зброю. Чекайте, а что у меня есть? До речі, ось під гэта спотребився би прицел. На жаль, у мене його нема. Хлопче, іди отсюда. Тут ти загинеш, я тобі докладно можу сказати. Ей, свобода! Я тебе зараз дістану! Хлопець якраз не загинув. А ось ми загинули. Ну, слухайте, ідея перебити спецназ була добра, але ніяк пакуль реалізація не атрымоўваецца. Так. Так, пошукаємо наступного. Где кто? Бляха, ховаються. Може просто збігчи? Ну... Ідея добра. Просто гэты козлы, яны зараз будуць... Гэтыя козлы зараз будуць забіваць іншых сталкероў, якія тут яшчэ засталіся. Па сутнасці мы, калі заб'ём іх, то у нас атрымаецца задэфаць сталкероў, якія тут яшчэ засталіся пасля папярэдняй перастрэлкі. Блин, яны так балюча гэта робяць. Гатовы? Гранаты ёсць, дарэчы. Где? Так, не, гэта не граната. Бляха, я ледь не загинул. Ложись, граната! Попали в меня! Блять. Вось вам и гранаты. Вось вам и гранаты. Так. Стоп. Давайте зараз. Ну я не здається. Так, хлопче, іди сюди. Так, атрымалася? Просто я памятаю, що тут гранати. Не, ён загинув. Тут просто вельмі складана гуляць праз гранаты. Стоп, не, мы усіх забили. Не, ну амаль усіх. Гэта даволі паспяхова, дарэчы. Бляха, як балюча. Давайте з'ядзім что-нибудь. Не, стоп. Яшчэ. Трэба, дарэчы, нарэшце... Яны, бляха, не столькі моцныя, колькі занадта разумныя. Бляха, узяў, да і абышоў мяне. Откуль? Так, по яйцах табе, козел. Так, ну у нас пакуль даволі добрае месца, каб схавацца. Ну, калі ласка. Яны не столькі моцныя, карацей, у меня просто бронька амаль никакая для гэтай стадыі гульні. Это та самая бронька, якую мы здабылі на самым пачатку гульні. Бляха, яны меня загнали літаральна в угол. Да тут сапраўды гэты гранаты літаральна як новогоднія хлопушки. Так, на ім. Бля, не, что я зробив? Блядь, ну супер. Под самую сраку, самим себе кинули. Где там кто заставился? Наконт броні у схованкі стралках, это правда. Яна там ёсць.
Ну давайте уже добра, раз мы пачалі. Уже доб'ем их канчаткова і пойдзем тады далей. Просто калі б я ўзяў яе, потым вярнуўся б сюды, яны мне яе разламалі. Да дзе яны? Чакайце. Дзе хто? Ты? Козел. Давайте пакуль полутаемся. Броня там докладно есть. Притым, мне здаецца, там нават не одна. А може одна. Мы зараз разберемся. Где кто? Кто стрелял? Дальше поглядите на мапу. Колькі гэтых шэрых кропак. Ага, бяжыць, бачу. Гэта, пэўна, ён бухцеў увесь гэты час. Блях, ну я дал. Все? Готовы? А вось, дарэчы, нарэшце абаканы пайшлі. Недзе тут таксама ёсць броня? Блин, ну я не памятаю. Не памятаю, дзе менавіта. На жаль. Ну, слухайте, гранаты былі даволі дарэчы. Давайте таксама іх збіраць. І будзем збіраць абаканы? Ці як яны тут? Назва перакладзена. Давайте, дарэчы, спраўдзім. АЭС. Ну, гэта, здаецца, абакан, наколькі я памятаю. У даволі добрым стане. Просто поглядзіце на нашу броню, гэта сіняя полоска. Я не здзіўлены, што нас так даволі моцна прабіваюць. Абакан лепш, ну, наколькі я памятаю, абакан сапраўды лепш. Таму абакан бярэм. Ну, Рыёна, дарэчы, гульня сапраўды месцамі, вось асабліва з тое месца, дзе вось гэтае, ну, як падзямелле невялічкае, так, вось там. Яно сапраўды такое страшнае. Там нібыта ты ў хорар нейкі трапляеш. Я нават не буду спрачацца. Гэта сапраўды так. Дзе ён? Адкуль ты ўзяўся? Божух, на які ў яго разброс. Ну і жуда. Я, дарэчы, у чыстае неба так вось, ну, у выніку так і не гуляў ні разу. Гэта вось адзіная частка, якую я зусім не гуляў. У Сень Чорнобыля я прынамсі нагуляў нават там сотні гадзін. Якая там Кліч Припяць я нагуляў там, ну мне здаецца. Так. Чую, нехта страляе. Кліч Припяці таксама нагуляў там, ну, гадзін, мне здаецца, пад 70. А вось у чыстае неба не згуляў ні разу. Я наколькі... Я да ўсіх чуў, што гэта проста літаральна шутан. Ну тут хоць нейкія элементы, ну не тое, каб РПГ, але прынамсі ёсць нейкія, ну, разветвленні, хоць крышачку. А там просто літаральна шутер.
Хаця, можа, там насамрэч не так усё і блага. Так, я чую, што нехта тут яшчэ бегае. А это хутчэй за ўсё той... Ага, пойдзем яму у сраку наваляем. Чекайте. Самая говняная частка. Ну я ось... Мама! Як мы яго падкараулілі? Просто у меня насамрэч у меня былі планы яшчэ да таго, як я даведаўся, што выйшаў пераклад. Я хацеў згуляць у сталкероў. Ну просто крыху людзей завабіць на канал. І я хацеў згуляць менавіта у храналагічнай паслядоўнасці, то бок пачынаючы з чыстага неба. І ну плюс я яго не гуляў, я меркаваў, што гэта будзе добра. Але ўжо раз так сталася. Чакайце, давайте возьмем схованку, пакуль мы тут недзе побач. І будем спускацца ўніз. Не зразумеў? Ага, зразумеў. Дарэчы, даволі добрыя патроны. А як тут змяніць патроны? Ага, окей, я зразумеў. Ну, слухайте, давайте пойдем тоді далі. О, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний. І До речі, хай Района, щастить. ось на стрімі як буде глядіти зараз? Не так страшно, сподіваюся. Так, ну що, пригаємо? Бо зараз буде доволі таке крипове місце. Ось воно вже почалося. Бляха. Глядеть зовсім не страшно, тоді добре. Так, а що таке? Що я зробив? А, бляха, я переключив режим стрільби. Поговорить з кротом? Бляха, а треба було так? Зараз. Ну ми зараз, окей. Давайте гэтых хлопцаў нажнем. І пойдем тады з котом поразмовляем. С кротом поразмовляем. Я нават не подумал. Где он? Божух, ну які ж разброс у гэтай зброі. Так, пачакайце. Так, тут мяне не абыдуць, гэта добра. Я не разумею, я цацачнымі патронамі страляць? Вярнуцца па награду? Я квест нейкі выканаў? Пачакайце, а хто гэта? Дзімуха Галаварэз. Мне трэба было его забіць? Я нешта такого не памятаю.
Так, а цябе як зваць, хлопче? Дімка ніндзя, ці мне Дімку ніндзя трэба было забіць? Слухайте, пойдем спочатку назад. Так, этих я лутанул? Не лутанул. Я подбираю, до речі, ну, усю зброю, яку знаходжу, бо, ну, каб разладаваць і каб былі дадатковыя патроны. Бо патронов я шмат... А гэта хто? Ён заўсёды тут быў? Ты хто? Ты жывы? Ці мог знахар? Ну, быццам бы не жывы. Стоит, короче. Ну, блин, ну я не разобрался. Я не разобрался. Так, нам перасці трэба. Зараз. Вяртаемся до крота. Квест на очистку Спасибі, дається друже. автоматично. Ага, зрозумів. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають Я справи почав, до речі, з незавершеними. самого початку Треба розмови. тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу. Так ти вже вивів, ось ми тут. Все, можемо розмовляти. Там. Так, стоп, спокойся. Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Попереднім разом так само І гэта хай казав? щастить. Я просто скіпнув і пайшов униз, так? Дякую тобі за помощь сталкеру. Каб не ти, то я б ужо налажыў галавою. Я шукаю звесткі пра стральца, Сівы сказаў, што ты нешта ведаеш. Не памылка, анамалія. Сівы, ну добра, слухай, кажуць, што стралец корпаўся недзе тут, дарэчы, у мясцовым падзем'і. Ёсць стральцоў схоў. Дзейкаюць над, што тут была база ягонага аддзелу. Мы яго шукалі, аднак не адшукалі. Ну, дарэчы, дзіўна, што не адшукалі. Там не тое, каб складана было знайсці. Я табе дашлю інфармацыю, мо табе пашанцую там апошняе месца, дзе можа быць схоў. Як мне пранікнуць у гэннае падзем'е? Ну я ўжо ведаю, я толькі што туды спускаўся літаральна. Як хутка вывеў, ну, хутенька так дабеглі. Так, тут адно з многіх увойсцяў, дзе з яго ты патрапіш у вялікі падземны комплекс. Там безліч завілых праходаў і пакояў. Мапы не маю, то ты сам. Дзякуй за інфармацыю. Што чуваць новага? Вайскоўцы нешта гойсуюць, усё шукаюць, усё поркаюцца. Раней толькі на Янтар гелікоптэры лёталі, а навукоўцы ахоўвалі запасы і тэхніку дастаўлялі, а цяпер аж на ход цэлы. Вылазы ладзяць, панцырнікі ганяюць, іх на грабрамі і цёмныя даліні ўжо бачылі. Няўцямна. Дзякуй, бывай. Ну што, вяртаемся туды, адкуль мы толькі што вылезлі. Зноў гэтае крыповае месца, але гэтым разам тут мусіць быць спакайней. Бо ўсе хлопцы цяпер адпачываюць. Так, стоп. Можем крышачку паходить. Я памятаю, что тут можно знайти артефакты. Один нават недзе тут, хотя мажліва яны з'яўляюцца крыху потым. Но я не бачу. Есть оливки спать? А, кстати, маслины? Ну так. Усе з'ели и полягли. Я так спрабую крышачку паходить. Я уже не зусім памятаю, где тут что знаходится. Ведаеце, што я пахажу пакуль з ліхтарыкам. Я разумею, што я тым самым па сутнасці выдаю
сябе, але ну тут так спакайней. Бо тут зараз і крывасосы аднекуль выбегуць, я памятаю. І ўвогуле тут месцайка такое, ну, не тое, каб вельмі прыемнае. Так, чую нейкія гукі. Бляха. Нават заходзіць не хочацца. Давайте я захаваюся, вот что я думаю. Ну мы так, тихенько. Так, я бачу артефакт. Так, і чую, що уже бяжыць. Бяжыць? Ці пакуль толькі і рыкае. Стоп. Знайшлі крышачку гранат. Тут недзе тайнік. Ага, вось гэта. Я так разумею, гэты тайнік забагаваны. Правильно? Ну, то бок тут мусіць нешта быць, але нічога няма. Так, ну. Опа. Радыяцыя ажно мінус 30, але крывацёк плюс 100. А, ну гэта... Давайте замест вось таго, што мы маем. Так, вось гэта прыбярэм. Я зараз, пачакайце, я хочу паглядзець, што тут ёсць карыснага. Так, я... Дзе ён? Бляха, за... Прабачце. Месье Крывасмок прыйшоў. Пакуль я тут разбіраўся, які артефакт не павесіць. Так, стоп. А як такое магчыма, што Крывасмок ходзіць побач з вайскоўцам? Яны аднаго не чапаюць. Я бачу вайскоўца, вось ён там недзе ходзіць. Чекайте. Треба скончить тое, чым я займаўся. Давайте вось гэта возьмем. Ахову ад куляў. Мне падалося, што гэта артефакт. Украінскія біялабараторыі. А, тыпу ім нармальна? Ну... Що тут і крывасмокі, іх карацей гэта не здзіўляе, я зразумеў. Яны прызвычаіліся. Так, захоўваемся. Дзе ён? Стаіць. Стаіць, але нас пакуль не бачыць. Давайте адразу яго заб'ем, а потым пойдзем пашукаем што-небудзь. Такі непрыемны разброс гэтай зброі, калі шчыра. А ты адкуль? А колькі іх там, дарэчы? Бляха, 3. Бяжыць. Бачу. Бачу ліхтарык. І сябра свайго прывёў. Так, адзін гатовы. Я чую, што нехта дыхае. Дзе ён?
Блях, я зараз його... Козёл. Ну, пацук, ну, пацук. Так, гэта... я спадзяваўся, што, ну, будзе лепей нашмат. Дзе сапраўды з яго вельмі складана кудысьці патрапіць. Так, ззаду, так. Бляха. Да божухна. Где он? Ну, гэта не сумленно. Где он? Бляха, колькі іх там? Ідзе, так? Божухна, там целый легіён. Добрая трапнасць, не стралять чаргой? На адзінкі пераключыць? Чакайце. Блять, пераключыў, правярайце. Окей. Ну зараз паспрабуем на адзінкі пераключыць. Можа сапраўды будзе лепей. Гранаты, блях, я нешта не падумаў. Граната гэта добры план. Так? Давайте паспрабуем. Зараз гэты козёл таксама выйдзе. Ну слухайце. Ну ён даволі хутка памёр, дарэчы. Флибэк. Ты меў рацыю. Так. По сутнасці -2. Я малю пэўны, гэты зараз прыбяжыць. Так, стоп, ідзе. Бачу, ідзе. Блять. З сябрам разам шлі. Блин, ну тут такі, конечно, штучны інтэлект. Ну, сапраўды нейкія тактыкі робяць. Да, блядь. Чекайте, так. Вось, я ведаеце, што прыдумаў? По две кулі. Во, вось гэта добрый рэжым. Блях, я зараз загіну. Бля, трэба было сейвіцца. Сука. Варта было сейвіцца. Блядь. А чаму ж я не засейвіўся? Так, пачакайце. По 2 кулі. Во, вось гэты рэжым мне спадабаўся. Блять. Гэтым разам зусім нічога не атрымалася. Так, пачакайце. Так, давайте адразу да гэтага пойдзем. Каб не было таго, што ён з нам заходзіць у самую спіну. Ды як так-то? Дзе? Так, ну мы перамаглі. Ідуць. Я просто спадзяюся, што мяне не зойдуць у спіну, пакуль я буду тут перастрэльвацца. Так, ведаеце што? Дзе мои гранаты? Да, блин, не вось гэта. Дзе мои гранаты? Так. Я не упэўнены. Не, мне здаецца, я нават нікуды не трапіў. Крываток спыняй. Бля, я не заўважыў. Дзякуй. Так, я захоўваюся.
Ну, вылазь. Готово. Ага. А я знал, что ты сюда придешь, козел. Бляха, яны з сябрам зноў прыйшлі. Дзе мой аўтаматычна? Готовы. Так? Не, адзін недзе яшчэ. Але я яго не бачу. Рэмбо. Ну яны просто задзяўбалі ўжо. Захацелася просто заціснуць гашетку ды страляць. Так. Я спрабую просто зразумець, ці ходзіць нехта, ці што. Ладно, давайте потрошечки полутаемся. Ну, адзін недзе ёсць. Я пакуль не разумею, дзе менавіта. Потім полутаем тых, дзе? Полутаем тых, якія там былі. Так, стоп. Не зразумеў. А хто калаш згубіў? Чый калаш? Слухайте, я амаль што... Мне здаецца, што я памятаю, што хлопец будзе стаяць ажно недзе тут. Так? Ага. Козел. Так, я чую па гукам, што там яшчэ адзін недзе гойсы. Дайце спачатку зачысцім усіх. Ага, стаіць недзе тут, так? Дзе ён? Стоп, ці што гэта? Гэта святло ад кулена. Окей. Гэта яны нават пра сцены прасвечваюць. Слухай. Дзякуй. Я і забыў, так, дакладна тут. Дзе ён тут? Ён быццам бы мусіць быць недзе тут, але я яго не бачу. Так, я памятаю, што нешта такое. Прытым нават бывае такое, што з квестамвымі персонажамі яны нават такія могуць знікаць. З якіх, напрыклад, нешта, ну, патрэбна падабраць, і гэта бывае часам, ну, даволі нязручна. Так, захоўваемся. Я спадзяюся, знізу нікога няма, яны ўсё зверху. Так гэта табе канец. Я ж казаў. Так я не пэўны, што я прастрэльваю. Дзе ён? Так, это будзе клоунада пэўны час працягвацца, але вы пацярпіце. Бляха, іх там нешта шмат. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чакайце.
Бляха. Так, яны спускаюцца ці што? Так, мне здаецца, -2 зараз было. Так, ён вяртаецца. Так, стоп, я захоўваюся. Да дзе? Лямпочку разбить нельга. Стоп, один застаўся. Так. Пойдзем. Пойдзем шукаць гэтага хлопца. Так, ідзе. Цяпер спакойненька. У цішыні. Не баючыся, што нехта зараз выбежыць. Палутаемся. Чакайце, хто тут зараз будзе кантралёр? Так? Я правильно памятаю? Так? Ой, бляха, у меня такая зброя. Стоп, а где... Я гадюку выкинул, так? Бляха, ну супер. Ведаеце что, давайте паспрабуем узяць что-нибудь больш убойнае. Бо зараз будзе даволі складаная бойка. Так. Не спадабаўся гэты гук. Дзе ён? Ідзе. Тихо, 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 тихо. Ну все, пачалося. Бля. Ну, спадарства, цярпіце. Тихо, не-не. Бляха, гэта будзе доўга. Схованка 40. Так, мы вернемся. Я просто хочу зараз добить уже канчаткова. Бля. Чекайте. Где он? Где гэта урод? Не-не-не. Ай-яй-яй-яй. Не-не-не-не. Так, все, капец. А як ён? Я ж... Блядь. Які душны козёл. Гэты кантралёр. Блях, я памятаю гэты баг. Мы цяпер вось гэты гундёж на заднім плане цяпер заўсёды будзем чуць. Мог просто купить билет. Дайте я ему свой билет зараз закину. Мне здаецца, я не потрапил. Тихо, тихо, тихо. Ага. Я чуў гук, ему под самую сраку залетело.
Мы яго тактычна забілі. Дурны кантралёр. Дзе ён? Ён нават з сабою нічога не носіць. Слухайце, ведаеце, што пачакайце? Трэба пазбавіцца ад гэтага гуку. Я памятаю, што для гэтага трэба, ну, літаральна сысці з лакацыі. Мы зараз вернемся назад, абавязкова, просто... О, всё. Пачакайце. Так, вяртаемся тады ў схованку. Цяпер дакладна не мусіць быць страшна. Мы ўсіх забілі. У тым ліку кантралёра. Чакайце, там ёсць нешта? Ну я так крышачку пошукаю тут. Я просто не памятаю, дзе што ўжо тут ляжыць. Просто мне здаецца, мы ўсё зачысцілі. Можна, ну, сапраўды ісці адразу да схованкі, толькі трэба зразумець, дзе я выкінуў сваю гадзюку і навошта я гэта зрабіў увогуле. Так. Мы амаль на месцы, наколькі я памятаю. Недзе тут. Так, а тут акрамя схованкі больш нічога няма? Можа, якія-небудзь артефакты ці што-небудзь такое? Дзе моя гадзюка? Куды я скінуў гадзюку? Ведаеце, што я памятаю, хто тут ёсць? Тут есть спадар Крывасмок. Так, некую першонку знайшлі. Ну, прынамсі, мне здавалася, што там... Ай-яй-яй. Што там мусіў быць Крывасмок. Что такое? Да боже. Я памятаю, што тут сапраўды ёсць ажно две бронькі. Адна недзе тут хаваецца. Во. І гэта, дарэчы, сталкерскі нейкі камбез, правильно? Сталкерскі гарнітур. Ну, я думаю, гэта нашмат лепей, чым тое, што ў нас было. Улічваючы тым больш, што нам разбілі нашу броньку папярэднюю. А, і вось, дарэчы, яшчэ адна. Бандыцкая. Патроны. Так, пачакайце. Бляха, там гранаты нейкі. Спадзяваюся, што там нешта больш карыснае. Так, мы знайшлі флешку патрэбную. І гэта ўсё? Правильно? Мне здаецца, больш нічога тут няма. Я ледзь артефакт не прапусціў. Не ведаю як. Всё, мне перагруз. Блин, няўжо прыйдзецца выкідваць гэтую куртку?
Давайте з'їдім что-нибудь лепим. Что такое? Чому я рухаться не могу? Что здарилось? Все? Да боже хна. Ведаеце, што ўсё ж мне здаецца прыйдзецца нешта скидывать. Не, стоп. Я не могу рухаться. Все, могу. Так, а куди нам зараз? До військовців? Я так розумію. Блін, я хочу... Я вертаюся за гадюкою. Яна мусить бути недзе тут. Зараз знойдем нашу гадюку, і тады будем рушить наперад. Так, я заблукав. Так, мы пакуль што тут, але насамрэч мы ад усіх жахаў пазбавіліся, і таму цяпер тут бяспечна хадзіць. Цяпер ніхто не мусіць прыбяжаць. Дарэчы, ну, я наколькі бачу, тут сапраўды некалькі людзей адвалілася, гледзячы па статыстыцы. І я не ўпэўнены, ці гэта ў мяне праблемы з інтэрнэтам былі, ці на твічы. Я, карацей, вяртаюся, бо я недзе выпадкова выкінуў сваю гадзюку. А я мяркую, яна нам яшчэ спатрэбіцца, бо у нас яшчэ хапае добрых патронаў, моцных для гадзюкі. І з яе ўсё ж, ну, нашмат больш прыемна страляць. Так, вось гэта, пэўна, яна. З яе больш прыемна страляць, чым за бакана. Адзінае, што у нас ужо пераўзважанасць. Я, правда, не ведаю, што мне скінуць. У нас быццам бы... А што столькі важыць? Ну, давайте есть, я не ведаю. І піці. І гарэлку таксама. Ну, мы зараз быццам бы можам рухацца, але... Я не ведаю. Не, стоп. Такія патроны нам не патрэбныя. Бляха, што выкінуць? Я не ведаю. Ну, быццам бы... Мне шкада выкідваць гэты гарнітур. Мы столькі часу з ім хадзілі. Пазбавіцца ад грахоў трэба, ну... Бляха. Я ўжо пакаяўся. Давайте выкідваць, я не ведаю. Дарэчы, з інтэрнэтам дакладна нешта не то. Я не ведаю, як яно на стрыме. Ну, ці адчуваецца нешта. Але просто я бачу з другого кампа, з якого я чытаю чат, тут перыядычна у мяне даводзіцца абнаўляць старонку. Так, вяртаемся назад, мы зараз выйдзем да вайскоўцаў. Ну, все, бачыце, тут уже зусім не страшна хадзіць.
Адзінае, што мне здавалася, што тут больш. Мне страшна, што ў мяне пераўзважнасць. Вот што мне сапраўды страшна. Час ад часу прасядаю, ну... Я вось не ведаю, як у мяне зараз на стрыме. Бо быццам бы мусіць быць добра, але... Можа, дарэчы, і з твічом нешта таксама. Слухай, сапраўды, а навошта я таскаю? Я ж не буду гэтым карыстацца, правильно? Все, пойдзем. Зараз добра, ну, тады добра. Адзінае, што я не зусім памятаю, навошта нам да вайскоўцаў ісці. Так, спадар-кантралёр. Так, это нам залічылі наше заданне, я так разумею. Бляха, гэтая лямпачка. Так, все, полезли. Тихо, тихо, тихо. Хлопцы, я водички хотел попить. Бляха. Бляха. Бля, яны ўжо тут подняли некую тревогу. Дайте. Я попью крышечку. Так, вось гэта выключаем і чакаем, пакуль прыбягуць. Я чую, нехто дыхае, тут я не разумею, адкуль. Дзе дыхае? Так. Вунь ідуць. Хлопцы, у меня новый гарнитур, не ломайте его, калі ласка. Какие негативные. Ага, пришел. Хто яшчэ? Мы зараз карацей тады ўжо, ну, страцім усе патроны на гадзюку. І потым зноў перайдзем на абакан. Бляха, я не паспеў адзець гэты гарнітур, яны ўжо яго пакоцалі ўвесь. Трэба было, дарэчы, апранаць гэты бандыцкі. Зачышаць гэтую базу і потым апранаць сталкерскі гарнітур. Ай-яй. Чекайте, чекайте. Так. Где? Дай боже. Где кто дыхает? Я не разумею, где яны. Божухна. Ён поднялся. Где это козел? Фух. Так. Добре, что я не заховался. А вот теперь можно. Бляха, ну гэта... Ну и место. Со спины меня выходит. А боже мой. Так, патроны амаль скончились.
Яны і там стаять, яны паўсюль. Где он? Так. Все. Гадюку можно выкидывать. Где она? Так, спадарство, гэта надолго. Ситуация не вельмі добрая. Я не разумею, я не бачу. Мне неяк не вельмі хочется. Так, готовы. Так, ён недзе тут зусім побач. Хаваецца за ёлкаю. Где? Ты божухна. Хоррор нейкі. Дайте крышечку похилимся. Так, один застаўся. Не, два. Ага, бачу. Ну. Ага, бачу. Бачу другого. Давай, выходь. Выходь, выходь. Я никуда не ушел, я тут. Выходь. Где он? Чую голосы. Божух, ну... Так, и он завалился. А хольки их, до речі, тут? Божухна. Так. Все. Нарешті тишиня. Давайте походим крышечку, полутаем. Там нехто яшчэ застаўся, але няхай яны самі прыходзяць. Та дзе гэты, які схаваўся тут у елкі? А патрон у нас, дарэчы, больш-менш хапае. Цяпер. Таму я не буду уже падбіраць кожны аўтамат, каб яго разладоўваць. Я гэтым не буду займацца. Але вось аптэшкі, усялякае такое мы падлутаем абавязкова. Так, дзе ён тут? Так і недзе яшчэ тут адзін побач. Бачу. Зараз так у тишині. Спокойно походим крышечку. Послухаем, як мутанты на заднім плане недзе крычаць. Так, у хлопцаў тут нічога няма, наколькі я бачу.
Так, их тут двое, правильно? То я в некой такой довольно тесной позе прилегли. Так, тут быццам бы недзе труп, але я яго не бачу. Я думаю, просто можа ён за плот зваліўся, не, ён тут. Ну слухайце, все? Не все. Все, знову тишиня. Так, да іх мы потым пойдзем. Мы зараз заберем тое, што тут нас чакае. Я так наколькі памятаю, там нейкія ці то дакументы, ці штосьці такое. А дзе хлопец, які тут быў? Все, бачу. Ён таксама зваліўся. Так я бачу тайнік на радары, але мы пакуль не пойдзем лутаць яго. Пойдзем сустрэнемся зараз з камандзірам, які тут апошні застаўся. Недзе тут. Я правда не памятаю, на якім паверсе. Ага. Это что ж такое? Да что? Ну что за страляніна? Все, нарэшце мы далі рады. Ага, ён недзе тут. Я яго чую. Ці ён на іншым паверсе. Ты помнишь, мы за... Ага, мы кругами. Около одного ходим. Ну куди ти побіг? Так, гэта лейтенант быў, не камандзір. Ну, якая розніца з іншага боку. Так, а што нам трэба? Што нам трэба ўзяць? А, гэта на іншым паверсе, ці што? Не, стоп, я не разумею пакуль. Подхилиться? А, я забыл, блин, дзякуй. Я, дарэчы, забыл, у меня раней быў гэты гарнітур, які аднаўляе ХП. А цяпер яго ж няма. І сапраўды трэба сачыць за сваім здароўем. Так. Я, відаць, не падняўся вышэй. Ага, все. Гэта на гэтым паверсе. Гэта яно, я так разумею. Піджаний, я повідомив про тебе Берменові. Так, ну Він добре. має домовитися з долговцями, щоб тебе пропустили. Тож шпаняй швиденько до нього. Так, это атрымоўваецца з гэтай лакацыю ўсё. Ну супер.
Потім тады возьмем артефакт. Ну, ці што тут у гэтай схованцы будзе. І рушым праз вот гэтых вайскоўцаў, якія там засталіся на выхадзе з гэтай базы. Пойдзем праз іх, зачысцім таксама іх і вернемся на папярэднюю лакацыю. Я ж не пайду да гэтага хлопца, якого мы там забілі. Бляха. Давайте з'ядзім. Вось гэта ўсё. Так, я бачу, што тут недзе выхад ёсць. А, вось ён. Так, бачу нейкі артефакт, але гэта зноў нейкі кал, хутчэй за ўсё. Ну, супер. Вось гэта схованка. Гарэлку знайшлі і адзін артефакт. Стопці, гэта нешта добрае. Не, у меня таких артефактов, мне здаецца, уже, я не ведаю, по штук 5. Яны, по-моему, не вельмі карысныя. Так, пачакайце. Дзе тут што? Трэба разабрацца. А дзе мы, як... Ага, окей, вось мы. А, все, памятаю. Трэба было крышачку зарыентавацца, бо я ўжо забыў, дзе-то што знаходзіцца. Пачынаем зноў. Чарговая страляніна. Хлопцам быцца бы нормально. Я не разумееце, альбо яны мяне не бачаць. Так, все, яны цяпер бачаць. Ай-яй-яй. Та я его зараз зраблю усіх. Блин, калі ўжо нарэшце падкінуць які-небудзь прыцэл добры. Так. Яны некага сабаку знайшлі. Ладно, ведаеце, што няхай яны там з сабакам пазмагаюцца. Всё? А божах, на іх яшчэ больш прыйшло. Ну і жуть. Які жах, это... А я веду, что ты отсюда прыйдзеш. Так, да пойдем на урыв. Так это не мы, як не вельмі сховались. Так я тебе бачу. Я пацэліў праз гэтыя блокі неяк. Так, хто застаўся? Калі ласка. Так, застався адзін, правильно? Быццам бы так. Адкуль? Бляха.
Пойдем, наваляем ему. Так, стоп. На всякий выпадок. Так, я бачив його в окні. Божухна. Ну, у них же мусить бути абакани, правильно? Мені здається. Здорово. Давай все, что у тебя есть. Не, у них не абаканы. Слухайте, я покуль у аніводного не знайшов нормальної зброї. Хоча з іншого боку, ми зараз ідемо у бар. У карчму ось гэтую, так? Я спадзяюся, магчыма, там будзе нешта такое. Ну, некая уже такая зброя, якая помацнее, чым тое, што мы зараз маем. Так, все, пойдем. Пойдем на выход. По дарозе пазбіраем крышачку артефактаў, якія, як я уже казаў раней, валяюцца тут просто як ягады. І збіраць іх увогуле не складана. Так. Гэта хто? Ты хто такі? Ай-яй-яй. Не трэба. Давай пасябруем. Не пасябруем. Мусіць быць наконт гарачай клавішаў, мусіць быць, але я не ведаю, як гэтым скарыстацца. Наколькі я ведаю, мне таксама на папярэднім стрыме казалі, што я нейкай лухтой займаюся. Ведаеце што? Ну можна насамрэч раёнам паглядзець, дзе яно знаходзіцца. Так, іншае. Можа, недзе тут? А вось, дарэчы, скарыстаць бінт, скарыстаць аптэчку. Чакайце. Так, гэта... Ось так? Бляха, вайсковую аптэчку скарыстаў. Аптэчку. Бінт. Ўсё, зразумеў. А на гэтую бінт. Ну, все добра. Всё, дзякуй. Дзякуй, што нагадала. Пойдзем? Я спадзяюся, дарэчы, не забуду, на што, ну, на якія клавішы яны усталяваныя. Бляха, ну тут... Іх тут сапраўды зашмат. Так, я недзе тут яшчэ адзін бачу. Так? Мы іх зараз пазбіраем, бо у карчме мы ўсе прададзім. По даволі добраму кошце. Магчыма, там яшчэ недзе ёсць, але ну, мы ўжо не будзем там швэндацца і шукаць. Я і так ледзь іду ўвогуле. Так, бачыш, там адзін ідзе. Мне, дарэчы, патроны ўжо амаль скончылись. Ёптыць, я думаў, ён адзін. Ну, я не здзіўлены, што у меня патроны амаль скончыліся. Да я выйшаў. Загіньце, калі ласка.
Все? Та ти зараз отримаєш. Так, берем. Так, сапраўды з патронамі праблема. Ну трэба было можа і сабіраць аўтаматы і разладоўваць. Ну так лень гэтым займацца. Калі шчыра. Ці пойдзем хуценька. Оборонить сталкеров на сметнику. Не, мы не пойдем на сметник. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бляха. Я ж нават не поспел выйти. Ты глядишь и так по гукам, их тут орда некая. Ай-яй, что это было? Боже, мне подалось, некий собака выбег. Хотя, может, это некий графичный глюк был. Я не здивлюся, калі шчыра. По-моему, их зашмат. Хлопцы, дайте пройти, калі ласка. До речі, треба хіліться. Та боже. Яны яшчэ і цёмныя, і ноч, і нічога не бачна. Так, где кто? У меня же бакан ледь працуе. Калі ласка. Так, я заховываюсь. Нам зноў разламалі ўсю броню. Это вы зараз заплюшчыце вочы. Божухна. Так, на ўрыў. Дзе хто? Тут просто яшчэ ад папярэдняй перастрэлкі нехта застаўся. Тут калі хадзіць лутаць, паспрабуй зразумець, дзе хто ляжыць. Дзе ляжыць той, каго ты лутаў раней, дзе ляжыць той, хто загінуў толькі што. Так, хто там яшчэ? Што, дыранулі? Козёл. Стоп, недзе яшчэ адзін? Ці гэта наш? Ну надо же. Гэта вайсковец, а што ён тут робіць? А як ён сюды прыйшоў? Так, ну гэта добра, у іх ёсць патрэбныя нам патроны. Так, возьмем крышачку колбаски. На усялякі выпадак.
Так, гранаты часам усё ж яны бываюць даволі карысныя, таму я іх таксама падлутаю. Як я вже казав, тут зразумець, дзе які труп. Вось тут я нават быў бы не супраць, калі б трупы часцей знікалі. Так, мы даведаліся пра нейкую схованку чарговую. Ну я вже так, без фанатызму. Я крышачку падлутаў, все. Пойдзем далей. Не так справдзіць, каб мы не падабралі нешта, што нам не вельмі патрэбна. Все, у нас літаральна скончыліся патроны амаль. Блин. Давайте паспрабуем пагандляваць з мясцовымі. Можа што-небудзь скінуць. Можа скінем якую-небудзь ежу, гарэлку. Здарова. Ну што, сівы, давай пагандлюем крыху. Так, нам мне доклада не патрэбна столькі гарэлкі. І столькі ежы нам не патрэбна. Дзе... 9 штук назбіралася гэтай медузы. Я не ведаю. Вот... Блин, ну грошай няма. Нават і скінуць яму не можем. Давайте хіба што одну штуку скинем яму. Ды пойдзем далей. Дарэчы, іх цяпер тут болей стала. Я так разумею, прыйшлі новыя. Давайте один бинт скарыстаем, каб у нас было меньше за максимальную вагу. Всем прием. Говорит состава долга на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов. Всем, Так. кто поможет отстрелять нечисть, признательность наша Бегу. гарантируем. Слово долга. Я памятаю, што яны будуць вельмі бугурціць, калі ты будзеш няўдала страляць. Мы паспрабуем. А боже, хто. Неплохо, сталкер. Пострелял таки мутантов. Опусти оружие. Но особой прытью не отличаешься. Так что если хочешь пройти, придется платить. Опусти оружие. Да зараз, зараз, пачакайце. Да зараз. Такія непрыемныя хлопцы, гэты доўг. Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем. Да я Сталкер, да... вали отсюда. Да Мы кого крашмара. попало не пропускаем. Мне трэба прайсці. Маю справу да крашмара. Так, Каршмар, паведамім пра цябе, можаш прайсці. Дзяка табе, што памог нам адбіцца ад дзікоў. Дзякую. Так, мне здаецца, мы пыталі, што новага? Бывай. Ну всё. Заданне страчанае, забіць сталкера. Окей. Я не ведаю, што гэта такое. Тут
Нейкія заданні аўтаматычна даюцца час ад часу, але што гэта? Я ўжо неяк перастаў нават заўважаць. Так. Так, не падыходзьце. У меня мало патронаў. Калі ласка. О, дарэчы, знайшлі хвост псеўдасабачы. Можа, камусьці спатрэбіцца тут. Так, а тут есть что-нибудь цікавае? Быццам бы няма. Дзякуй, хлопча. Ты загінуў не дарма, у цябе быў бінт, я яго ўзяў. Так, я бачу по радару, што тут нехта яшчэ адзін загінуў. Не падыходзьце. А што гэта за гук? А, яны трупы ядуць, божухна. Куды ён збег? Давайте его привабім дадолу. Нехай хлопцы самі справляюцца. Крыласка. Бляха, зараз за сраку укусить. Не падыходзьце. Все, ідзем у бар. Так, с кем тут поразмаўляць можна? Здорово. Сержант Кіценка. А ну ідзі не кешкайся. Чаго ўтаропіўся? А перазастаў бы некі крывавы бой, ці што здарылася? Гэта рэшткі мінулыя хвалі мутантаў, што прыйшла перад выбухам. 3-4 дні заціш, а пасля зноў хваля. Як бы не мы, ні карчмы, ні доўга ўжо б не было. Мы апошняя заслона ад шалёных пачвараў. Многа нашых тут адышло. Я б хацеў штось даведацца. Што хочаш даведацца? Я тут упершыню. Ці можаш расказаць пра гэтае месца? Да аварыі 1986 года тут была прамысловая зона. Цяпер, як разумееш, засталіся толькі руіны. У склепе побач з ангарам Як карчма. сказал осел гипопотаму, пора веселиться. Сержант Гідзер, дзякуй. Что вы за фигню верзяце? Як бачыш, весяліцца ўжо складана. Дашлі да доўгу. Тут хлопцы такія, што яны весяліцца не любяць. Так, цяпер, як разумееш, засталіся толькі руіны. У склепе побач з ангарам карчма, 100 рэнтгенаў. Там збіраюцца сталкеры з усяе зоны. Мясцовы гандляр за карчмара там даглядае, як той казаў. Ідзі туды, як хочаш пагандляваць, пагутарыць, пачуць навіны ці заданне якое цікавае ўзяць. Яшчэ ёсць арэна. О, дарэчы, я забыў зусім пра арэну. Мы абавязкова на арэну таксама пойдзем. Бо я памятаю, гэта было даволі цікава. Яшчэ ёсць арэна, дзе можна пабіцца з мутантамі, зарабіць грошы. Побач з арэнаю база доўгу. Як хочаш далучыцца, то там табе падкажуць, да каго звярнуцца. Агулам усю тэрыторыю ахоўвае доўг. Што ж, шануйся, зброю дарма не вымай. А як страляць імеш, то варта цябе як газ упакоіць. Да карчмы. Я дапоўз да карчмы, але ў мяне амаль патронаў не засталося. Зброя уже амаль пры кожным стрэле пачынае... Ну, карацей, трэба нанова пераладоўваць, бо нешта заядае. Карацей, трэба тут знайсці якую-небудзь добрую зброю і патронаў назбіраць. Так, ты сказаў, ё карчма. Ці можаш падказаць, дзе яна? У склепе за ангарам. Я табе пазначу на мапе. Дзякуй за помач. Ты сказаў, tu є база доўгу. Падкажы, як да яе прасцей. Побач з арэнай пазначу табе... Ну, я, дарэчы, гэта па сутнасці сам-то ведаю.
Я уже так прокликаю. Як выйдешь з ангару, што з дахам прабітым, то ля-яе і будзеш. Я табе на мапе пазначу. Карацей, дзякуй за інфармацыю. Я шукаю працу. Знішчыць гайню. Ці гайню. Я так разумею, гэта зграю нейкую знішчыць ці штосьці такое. Ладно, гэтыя заданні мяне пакуль не цікавяць, мы, магчыма, потым да яго падыдзем. Я хочу нарэшце уже добрацца просто до карчмы. Іди своєю дорогою. Хочу Да иди ты сам, козел. Хочу скинуть, до речі... Своєю дорогою. Да иди сам. Своєю дорогою. Да я разберуся, разумник. Хочу скинуть артефакты, то их, здається, уже зашмат. Плюс я маль завсёды спыняюся, бо стамляюся. Зараз ми вам усім скинем на зуби, у меня тут столько Проходь, не всього. затримуйся. Так, возьмем тут хліба у хлопців. Гамачку. Та ще й скрижку. Гэта, дарэчы, наша скрыначка, наколькі я памятаю. Моя інформація може тобі пригодитись. Не так. Це говно, як звичайно, вся твоя інформація. Не-не-не, я тебе пам'ятаю. Это местный разводило. Здорово. Вітаю, Мічене. Приніс документи з агропрома. Так, вітаю, значить, принес документи з інституту. Давай спочатку погандлюємо з тобою. Я вам поскидываю все, что я тут назбирал. Так, горелку так само. Ежу. І енергетики так само. Так, вось гэта нам адзін мы скінем, адзін трэба будзе паглядзець, можа у яго ёсць квест на тое, каб прынесці што-небудзь такое. Гравія. Вось гэтага мы пакінем по аднаму. Кроплі. Але мне здаецца, у меня ёсць нешта лепей за кроплі, так? Зараз я паспрабую крышачку разабрацца. Так, я памятаю, вось 3 такіх мы на сабе носім. То бок 3 ямерку мы можам прадаць. У нас, дарэчы, ўжо 30 000, што даволі нядрэнна. Але гэта літаральна просто кошт сталкерскага гарнітура. Но мы не будзем гэтага рабіць, я мяркую, нам яшчэ яго падгоняць па якому-небудзь квесту. Я не ўпэўнены, што мне патрэбна столькі бінта. Ён даволі карысны, але ж ён важыць таксама. Давайте скінем, можа, вось крышачку хаця б. Хто допоміг. Якого я біса? Ну і жуда, не, у нас патронаў зусім не засталося. Можна пахадзіць, тут, можа, тайнікі нейкія ёсць, пазбіраць. Так, гэта нешта накшталт антирадыну. А я не ведаю, навошта мне столькі. Давайте скінем. Я мяркую, мне 20 так дакладна дастаткова. От біда. Здорово, Мічене. Ну все так нашмат лепей. От біда. Якби хто допоміг. Давайте, ведаеце што, я захаваюся. І можа на сёння адпачым? Дайце паглядзім, хто там зараз стрыміць. Так, есть Шаграэль, есть Молоток и есть Михась. Ну, можно до Шаграэля завитать. Правда, тут засталось это литерально 3 человека. Ну, тем не меньше. Мы завитаем, мы завитаем. Давайте с вами я буду по крысе развитываться.
І мы зараз пойдзем да Шаграэля. Дзякуй усім, хто сёння прыйшоў. Дзякуй яшчэ раз перакладчыкам, якія падрыхтавалі пераклад сталкера. Калі вы, я спадзяюсь, вы заўважылі, тут я пакінуў у чаце прымацаваў спасылкі на іхнія рэсурсы. І далей на стрымах па сталкеру таксама я буду трымаць гэтыя спасылкі, заўсёды прымацаваныя, бо я памятаю, што аўтары прасілі на ўсялякі выпадак. Дзякуй, сержант Гізер, што сёння быў са мною. Дзякуй усім, хто таксама быў. І давайте завітаем да Шаграэля. А з вамі я развітваюся. Да пабачэння усім.